Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады снова встретиться с вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Всем тоже говорю добрый вечер, и тебя приветствую. Вітаю. Ваня, у нас сьогодні історія. Ось сьогодні знов вернемся, я так розумію, до глибокої старожитності і не тільки до чоловіка, ну, вядома, дойдем, але знов-таки, як впливала природа і ввогуле ось гэты всі природні з'яви на історію чоловічества. И тема у нас будет такая по-летнему прохладительная, наверное, потому что говорить мы будем о ледниковых периодах, в том числе разных, о том вообще, сколько их было, как это все оказывало влияние на нас, и в каком периоде живем мы сейчас. То есть, может даже... Цікавим. Да, потому что прогноз погоды это, конечно, интересно, но у историков, наверное, лучше получится спрогнозировать погоду, просто потому что есть исторические закономерности. Ну вот обо всем об этом будем говорить с нашими гостями. Сябры, сёння у нас у гостях Александр Суботин, загадчык кафедры сацыяльнай гуманітарнай дысцыпліны Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта, і Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, так мы все сказали? Ну, Ці не зусім? Напэўна, у прынцыпе, пра гэтую тэму мы давно размаўлялі, ўсё чакалі, калі Александр Александрович да нас прыйдзе, ён усё ж такі сёння прыйшоў, а падштурхнула да гэтай тэмы, у прынцыпе, яшчэ гэтая зіма. Таму што як клімат уплывае на чалавека, мы рэгулярна адчуваем. Тут... Што ў нас была за зіма? Я уже... Снегу Шчыра кажучы, я уже і Как забыў. положено. Было шмат снегу, у мінулым годзе снегу не всё. было, а тут раптоўна за 2 гады адразу вось... Наваліла. Да, все. Вспомнил. Запазычанасць вярнулася ад прыроды, таму можна шмат пра што казаць, што клімат змяняецца, ён безумоўна змяняецца, ён безумоўна ўплывае на жыццё людзей, уплывае не толькі на людзей, уплывае на раслінны, на жывёльны свет. Нездарма ўжо і спецыялісты кажуць, што ў нас у выніку змянення клімату вельмі хутка могуць іншыя расліны расці на вуліцах, А жыць дыназаўры? Ну, так далёка не будзем, але тым не менш, усё ж такі клімат змяняецца, зразумела, што гэта не статычная з'ява. І калі прасачыць на працягу гісторыі, мы ўбачым, наколькі часта клімат змяняўся, галоўнае, як гэты клімат уплываў на ўсю гісторыю чалавецтва, таму што многія вядомыя падзеі, якія адбываліся, як не дзіўна, яны якраз супадалі з якімі-небудзь глобальнымі кліматычнымі змяненнямі. І таму што умоўна жылі людзі на той ці іншай тэрыторыі, раптоўна змяняецца ўвесь кліматычны расклад, змяняюцца рэсурсы, ці тут рэсурсаў не хапае дзеля таго, каб забяспечыць сябе, трэба ісці шукаць іншыя землі, і гэта абумоўлівае вялікае перасяленне. Таму тыя працэсы, якія адбываліся, іх вельмі проста зараз прасачыць. Раней, калі мы чыталі гісторыю, калі гісторыкі займаліся гэтай праблематыкай, яны не заўсёды умоўна там праводзілі паралелі са спецыялістамі. Зараз гэта ўжо навуковы, прафесійны падыход. Ну, праўда, ён можа не ўсім зразумелы, таму што мы звыкліся чытаць падручнік па гісторыі, мы звычайна там бачым імёны, мы там бачым факты, падзеі нейкія, як гэтыя падзеі абумоўлены, напрыклад, з кліматычнымі змяненнямі. Калі там ёсць некалькі радкоў. Умоўна там кажуць, напрыклад, пішуць, што ва ўмовах мезаліту, неаліту у нас склаліся добрыя спрыяльныя ўмовы там для развіцця таго ці іншага ладу жыцця непасрэдна для першабытных людзей. А што гэта? Ну, некалькі фраз. А калі зазірнуць глыбей, убачыць, наколькі гэтыя ўмовы былі і як яны адрозніваліся ад нашых, ну, як зараз любяць казаць, што вось раней зімы былі, а сапраўды была зіма. Пытанне толькі калі раней, калі мы возьмем 19 стагоддзе, ну там зімы былі, там усё ж такі яшчэ так званы малы ледніковы перыяд сярэднявечны, які абумоўлены быў тым, што клімат змяняўся, якраз было ну як гэта, зараз у нас пра глобальнае пацяпленне, тады глобальнае пахаладанне, але толькі яно глобальнае у памерах некалькіх чалавечых пакаленняў адназначна, але ў сусветным, на агульнасусветным узроўні яно не такое глобальнае. Хаця гэта некалькі стагоддзяў. Таму тут ёсць пытанні, якраз вось гэта можна прасачыць і ўбачыць, наколькі ўсё змянялася.
Ну, почнемо з глибокої старожитності. А як же? З тих же ледовиків, про які сказали, і знову ж таки розуміти, наскільки все глобально. Наш рельєф сучасний, в принципі, усю Вітебщину, не тільки Вітебщину, вони сформували якраз опошні ледовикові панцири, які то наступали особними язиками так званими і покривали територію. Зрозуміло, що тут не основний центр був. Тут не було ось гэтых некілька кілометрів льоду, як це було у той же Скандинавії, откуль усе рухалося на нас. Але, тим не менш, про глобальність процесів свідчить хоча б Городоцьке узвище, Вітебське узвище, тому що це все сформировано різними потоками ледовика, апошняга. Ну і па сутнасці тое, што як кажуць, ну Віцебскае пазер'е, вось гэта таксама і вадаёмы, гэта ж таксама. Усе нашы азёры, усе нашы балоты гэта сведчанне апошняга ледавіка. Пытанне, як яны фарміравацца, яны маглі па-рознаму, гэта магло проста там прасяданне грунта, гэта магло быць успашка грунта ці якія-небудзь яшчэ складаныя працэсы, але каб увогуле разумець, трэба сказаць, што ў перыяд адступлення апошняга ледавіка на тэрыторыі Віцебшчыны азёр было, ну калі мы зараз кажам, што там Браслаўшчына, гэта 10% азёр, мы можам сказаць, што ў перыяд адступлення ледавіка, напэўна, больш паловы тэрыторыі Віцебскай вобласці гэта адно вялікае возера. Гэта тое ж, уся Полацкая нізіна, гэта перадледавіковае возера, якое склалася ў выніку таяния апошняга ледавіка. Потым, калі вада сыходзіла, сыходзіць яна магла не тое, што стыхійна, катастрафічна. Дзесьці вось вада трымалася, потым яна прарывае якую-небудзь перашкоду, і гэта тое, што было возерам, раптоўна вода опускаецца і карэнным чынам усё змяняецца. Вынікам такога катастрафічнага прарыву з'яўляецца у тым ліку, як не дзіўна, і Віцебск. Суражскае перадледавіковае возера. Вось Суражская нізіна гэта таксама вялікае возера калісьці. І калі яно прарвала, сфарміравалася сучаснае рэчышча заходняй Дзвіны ў раёне Віцебскай. Вось тыя глыбока ўрэзаныя яры, ручаі, невялічкі ручай, затое ён метраў 20 у глыбіню там. Гэта вынік прарыву апошняга якраз перадледавіковага возера і вынік таяния апошняга ледавіка. Наколькі ўсё глобальна, але гэта на людзей на той момант яшчэ не вельмі ўплывала, таму што яны дзесьці на ваколіцах хадзілі, жылі, полявали на мамонтов, але не больше того. Там, ну и на всех остальных, кто там Такими был. глобальными проблемами не интересовались. Просто звучит тогда, сначала ледник наступал, то есть выглядит это как-то все грозно, но мы это меряем категории там, продолжительности нашей жизни, да, вот сколько там продолжительность жизни человека, и кажется, что вот ледник наступал, то есть вот этот условно такой айсберг, который двигался по суше, гигантский, да, это сколько продолжаться могло? Ну, гэта ўспрымаецца, дарэчы, гэта ўспрымаецца як катастрофа. Вось наступае, і часам можна убачыць. Быццам апошні дзень Помпеи. Ну, як Просто это воспринимаем вот как наша человеческая жизнь, что вот там секунда это быстро, минута, чуть-чуть дольше. Ну, як лавина, да. Несколько дней, уже как бы есть время куда-то отойти. Лавина не такая хуткая. Там самая великая хуткость могла быць некалькі сотень метраў у год. Але таму гэта не вось так глобальна, што як Помпея. У Помпеі людзі нічога не паспелі, они просто там засталіся пад гэтым попелам. А тут варыянты былі адступлення, але тым не менш катастрафічны працэс, вось ён наступае і ўсё. І варыянтаў няма. І праблема, дарэчы, наконт варыянтаў няма, заўсёды на гэта звяртаю увагу. Мы любім казаць, што вось ледавік адступіў, у нас мы вядома дакладна там 4 ледзянення, іх яшчэ больш можна знайсці за гісторыю, наколькі там усё глобальна. Былі міжледавіковыя перыяды, і калі на працягу дзесяткаў тысяч гадоў ледавіка не было, і быў вось такі клімат, як зараз, ці штосьці блізкае да гэтага. Былі спрыяльныя умовы для таго, каб жыць. Пытанне, каму жыць? Яшчэ нашы продкі з Homo sapiens яшчэ з Афрыкі на той момант не выйшлі. Таму і мы там добра было. А наконт усё ж такі сучаснага, каля 10-12 тысяч год таму апошні ледавік поўнасцю знік. Ён не толькі пакінуў ўжо нашу тэрыторыю, ён вызваліў і Скандынавію, па сутнасці сфарміраваўся сучасны, больш-менш сучасны рэльеф і больш-менш сучасны ўзровень
вод у тым ліку сусветнага акіяну. Праўда, тут ёсць акалічнасць, на што варта таксама звярнуць увагу. Напрыклад, сучаснае Балтыйскае море, яму там не больш 3000 гадоў у сучасным разуменні, таму што там змяненні былі глобальныя. Калі ўзровень падымаўся ці ўзровень вады апускаўся, спачатку гэта таксама было вялікае перадледавіковае возера, таму што там была прэсная вада. А калі ў раёне дацкіх праліваў з акіяну вада пайшла ўжо з Атлантыкі, зразумела, што гэта вялікае возера ператварылася у мора. Але там працэсы таксама глобальныя, вада апускаецца, і зноў гэтая салёнасць вады паніжаецца, і зноў вяртаецца лесні вялікі прэснаводны вадаём. Но Балтийское море одно из самых несоленых до сих пор. То есть Процесс, вось якраз усё залежыць ад узроўню акіяну. Як толькі ён паніжаецца, яно становіцца яшчэ меней салёнае. Таму... Не, ну я лизнул его нормально, солененькое. А я, значит, приезжал, когда океан был чуть-чуть пониже. Экспериментуете, конечно. Ну а что? Журналистика, знаете, такая. Еще можно поспробовать, наколькі у нас смачные особные рэкі, ручаи там. Ой, это регулярно. И мы доведаемся не только як климат, але як вода уплывает на здоровье. Вверх по течению, но никого не призываем ни в коем случае. Таму працэсы ішлі глобальныя, і гэта ўсё ўплывала. Але да чаго я ўсё ж такі ўсё вяду? Калі сышоў апошні ледавік, пачаўся наш сучасны перыяд. Перыяд постледавікоў, я быццам бы. Але спецыялісты яго называюць галацэнавым міжледавіковым перыядам, незавершана. Да, мы живем в период межледовиковья, это любые специалисты. И по геологии скажете, по истории климата, климатологи, потому что лічыцца, что наши невялікія промежки часу, одно стагоддзя, два стагоддзя, это у климатычных адрозненнях это ничто. Нават тысячагоддзя, там, в принципе, так... Александр, вы нас пугаете. Вы говорите в межледниковом периоде, то есть мы уже... Ну, глобально, хутчэй за ўсё, ледавік вернецца. Пытанне толькі... Пытанне ў тым, што хутчэй за ўсё... Прыкладна 16 тысяч гадоў живем у межледовиковье, ну яшчэ можа пару тысячагоддзяў. Там, можа, нават па некалькі дзесяткаў тысячагоддзяў, таму што там міжледавіков'і былі вельмі доўгія, але такая, як гэта сказаць, усё ж такі прасочваецца цыклічнасць, і мы дзесьці вось на гэтым цыкле знаходзімся. Дастаткова, усё проста, дастаткова спыніцца гальфстрыму, і ўся прырода ў Еўропе і ў гэтай часткі Еўразіі зменіцца. Ну и говорят же, не знаю, насколько это правда, опять же, открытые источники, что из-за Гольфстрима изменения его течения в последние годы и были наши эти теплые зимы. Фактически это он и влиял. Ну, не знаю, не претендую на достоверность. Было такое. Таму пацяпленне можа быць, скажем так, глобальнае пацяпленне гэта і вынік дзейнасці чалавека, і вынік, у прынцыпе, глобальных працэсаў, якія адбываюцца. Але гэтыя працэсы адбываліся перыядычна ў гісторыі, цыклічна ў гісторыі, і пацяпленне можа быць наадварот часам тое, што нас рыхтуе да больш глобальных, але яшчэ раз паўтарымся, нам перажываць асабліва. Хай перажываюць наши там пра-пра-пра-унукі і гэтак далей, таму што гэта толькі іх чакаем. Давайте... Я вот сейчас тоже... Позитивно такие настрой. Они там разберутся. Слушайте, ну мы говорим о том, что да, двигался ледник, гигантская глыба льда, которая все сметает на своем пути с небольшой скоростью, но мы должны понимать, что при этом, в принципе, как бы прохладно становится вокруг, да, значительно понижается температура, что лед не просто так из какого-то гигантского холодильника двигался тогда на нас. Ну, наконт, калі пра ледавіковы перыяд казаць, я б не сказаў, што яна вельмі паніжалася. Тэмпература перыяд па меншай меры у тундрастэпы, так званай, не была, не моцна адрознівалася ад сучаснай. Крыху ніжэйшая, але не нашмат. І зноў ж такі мы разумеем, часам можна ўбачыць там рэканструкцыі, маманты ходзяць, там шмат снегу, пытанне, што яны елі, калі столькі снегу. Траваядныя жывотные. А ўсё вельмі проста. Уся вада накаплівалася ў гэтым лёдзе, у гэтым вялікім панцы, шчыце ледзяным. І па сутнасці ападкаў амаль не было.
у перыяд ледавіковага перыяду і снег выпадаў, але гэта невялікі слой быў. І мамантам без праблем можна было дастаць тое сена, якое само, ну уявіце, сухі і вельмі сухі, ну не такі цёплы, але тым не менш клімат і пры гэтым шмат сонца. Шмат сонца, лёд побач. То и есть то, сухий что вы климат. учили все на уроках природоведения, когда вот этот вот цикл воды, да, вот так вот выглядел большой, там Ну, ён поменьше. быў, але не ў такім аб'ёме. Все накаплівалася, адкуль вода бралася, яна якраз і гэтая прэсная вода накаплівалася ў ледніках. А ў выніку сухое лета, асабліва сухое настолькі такія ўмовы, што тут дрэва не расло, затое расло шмат траў. Прычым амаль тыя травы, якія ёсць у нас зараз, палынна, сака там і гэтак далей. Але Ну, яна... это тая ж гісторыя, пераб'ю, як зараз у Ісландыі, па сутнасці, што там ну, дрэваў і няма. А справа ў тым, што зараз вось такога клімату амаль няма нідзе. Адзінае можна прывесці параўнанне з Антарктыдай, дзе па сутнасці няма ападкаў. Там увесь лёд, які Але ёсць, ёсць пінгвіны. і увесь снег. Там снег, калі лятае, яго больш проста ветрам здымае, уздымае ў паветра, і вось у гэтым спецыфіка. Таму клімат быў зусім іншы, і жыць прыходзілася зусім у іншых умовах. Як і ў далейшым. Вось пра далейшае варта звярнуць увагу, тут цікавая акалічнасць, таму што у нас быў ад 8 до 5 тысяч гадоў таму быў так званы атлантычны перыяд, кліматычны оптымум. Калі склаліся вельмі спрыяльныя умовы, прычым настолькі спрыяльныя, што больш цёплая тэмпература, чым зараз, вільготнасць вялікая. І самае цікавае, што ўзровень вады, ўзровень грунтовых вод, ўзровень вады ў рэках, у азёрах, ну як любяць пісаць, там яшчэ ў 50-х візьба была шматводная. Вады ж было шмат, ну гэта сапраўды. Тут нават на працягу аднаго-двух пакаленняў мы гэта бачым. А Але ўявіце... потым ужо ў 90-х мы бачым на фотаздымках амаль ручаіну. Ну там зусім іншыя працэсы крыху, у нас яшчэ і меліярацыя ўключылася, і тут ёсць іншыя тлумачэнні, але я да чаго ўсё вяду, у нас зараз на тэрыторыі Віцебшчыны ёсць некалькі унікальных помнікаў гэтага перыяду археалагічных. Калі археолагам прыходзіцца працаваць, ну, пытанне, яны капаюць у торфе, у балоце. І на глыбіні пэўнай, прычым у тарфяных рэках, у тым ліку Крывенка, там падводных археолагаў падключаюць, там Максім Чарняўскі, варта яго ўвогуле самого ў эфір, канешне, запрасіць, калі будзе такая магчымасць. Ён бы расказаў, пад торфам, пад слоем торфу знаходзяць шмат прылад працы. Прычым, гэта, ну, крэмень у любым выпадку захаваецца, але у торфе вельмі добра захоўваецца косткі, касцяныя вырабы, дрэва. І гэта унікальныя рэчы, якія там знаходзяць на мяжы Бешанковіцкага і Сенінскага раёнаў, крывенскі тарфянік. Чаму так? А таму, што ўзровень вады быў зусім іншы. На крывенскім тарфяніку сам Чарняўскі ў публікацыі пазначае, што калісьці крывенскі тарфянік гэта былое палеавозера. Гэта вялікае возера, якое па памерах было больш нарачы. Прычым у перыяд вось гэтага оптымума вада, узровень вады быў на 2,5 метраў вышэй, чым зараз. Людзі сяліліся на беразе возера, зразумела, там шмат рыбы, там, ну, в прынцыпе, дзе жыць, там, дзе прыгожа, там, дзе ёсць вада, ёсць ежа, ну і галоўнае, на мяжы лесу, у тым ліку. А потым прыходзіць іншы перыяд субарэалу больш пазнейшы. І ўзровень грунтовай, і не толькі грунтовых, увогуле ўзровень рэк і азёр нашых падае адразу на 5 метраў. Калі вось зараз наша кропка сучасная, раней 2,5 ўверх, тады на 2,5 ўніз адразу. Вось і гэты перыяд археолагі якраз з торфу і дастаюць. І атрымуецца, што вялікае возера спачатку стала малым возерам, ці ператварылася ў шмат розных азёр, потым вада паднялася, але гэтае возера паступова зарастала і ператварылася ў балот. І гэта той працэс 8 тысяч гадоў было дастаткова, каб вось вялікаму возеру, якое больш нарачы сучаснай, проста знікнуць на Віцебшчыне. Не, ну 8 тысяч гадоў гэта не так мала. Я разумею, зноў-такі, для кліматолагаў, як Александр казаў, там, ну, да, гэта там міргнулі вокам і ўсё, але, ну, ўсё ж такі, ну, гэта вялікая лічба, 8 тысяч гадоў. Вон новости посмотришь, в какой-то стране засуха, там за лето пересыхают и реки, и озера, и что только не. Остыли реки. Ну, у дадзеным выпадку, як такі ёсць тэрмін арыдызацыя, то есть гэта
павелічэння засушлівасці, да? Як Денис Валерьевич сказаў, што якраз яна і спрыяе вось этой актывізацыі гаспадарчай дзейнасці. Прынамсі, такое няўмыснае земляробства, якое якраз і зараджаецца вось, прыкладна вось, на стыке мезаліта-неаліта, вось, калі быў такі вільготны клімат і невялікія прамежкі часу, калі засуха наступае, вызваляюцца пэўныя участкі зямлі для земляробства, і штосьці там першабытны чалавек кинул недарэчна так, какое-нибудь семя выросло, он все, глядзіць гэты участак земли, можно займацца земляробством. В принципе, археалагічныя, геалагічныя даследаванні паказваюць, што на стыке мезаліта, неаліта, якраз 7200 гадоў таму назад, першыя такія самыя земляробы з'яўляюцца на тэрыторыі Беларусі на поўдні. Ось яно як працуе, убачили Это то, о чем просто. говорили в начале, да? Просто это стало возможным, да, заниматься земледелием, поэтому и возвращаемся к тому абзацу в учебнике истории. Ну, для Ну і люди понимания. прийшли, тут стало більш сприяльно жити. І знову ж таки, хто прийшли, нарешті наші продки вийшли з Африки, розселилися по Європі, Євразії, знищили апошніх неандертальців, ну, коли не знищили, перемішали, самі зникли, в принципі, але перемішалися з ними, тому що все ж таки неандертальські гени присутнічують зараз во всіх європейців. У африканців їх нема, у тих, які постійно живуть. А це означає, що тут так само йшли складані процеси, окрім кліматичних ще і відносно чоловічих популяцій. Але тут з'явилися сталі люди, і тут, у принципі, з цього часу постоянно фіксується хтось. І ось фіксуються, і вони вимушені були. Ну, уявіть, мінус 2,5 і плюс 2,5 вверх. Тому поселення одне ніжей, другі вищей, а знайти те під торфом, ну, це випадково. Там, хоча і за все їх ще шмат є, тому що люди жили, переміщалися, але ну, не завжди ми так глибоко копаємося. І не завжди там працюють спеціалісти, археологи, навіть земляні роботи не проводять. Це просто здобича торфу, колись підштовхнула до випадкового виявлення гэтых унікальних стоянок і помників археології якраз на Кривенському торфянику. Зараз у нас Насколько такі болот об'єкти. вообще исчезло, да, и мы даже не знаем, где они были, там тоже наверняка что-то Ну, теоретически. може, коли будуть які-небудь земляні роботи, ще щось знаходять, тому що у нас таких об'єктів зараз якраз з'являється все більше і більше на Витебщині. І на Лепельщині є вже відповідні помники, і на Докшицькій землі. І археологи там працюють, і знову якраз не в самих сприяльних умовах їм приходиться по сутності сидіти у болоті, відкачувати воду і з торфу доставати унікальні артефакти, які з'являються прикладно одногодками многих єгипетських пірамід там і інших сусветно відомих об'єктів, але у добрій захованості, і головне, що це наше. І більше на території Білорусі таких об'єктів не знаходиться. З уліком ось особливостей, в першу чергу кліматичних, географічних і інших особливостей Витебщини. Вот, Александр, ну, действительно, изучение климата – это такой важный аспект, ну, в первую очередь для историков, потому что, ну, те, кто программу включил только сейчас, могут задаться вопросом, но ну, были какие-то процессы. Больше заняться нема чим, ну, есть же больше Есть же цікавих з'яв у документы в історії. архивах, можно их изучать, ну и так далее. Конечно, калі браць гісторыю старажытнасці, видите сабе, чалавек ён максімальна залежаў ад прыроды. Это мы зараз вельмі клапоцімся таксама пра ўраджай, каб добры быў, лічучы тое, што жывем у такім сучасным грамадстве, індустрыяльным, можа сказаць, дзе мы адчуваем сябе забяспечаным. А у старажытнасці чалавек цалкам залежаў ад гэтых прыродных працэсаў. Не будзе ураджайны год, ці, напрыклад, будзе мала жывёл для палявання, будзе голад. Ось, таму фактычна ўсе гэтыя, асабліва калі казаць пра старажытныя перыяды, все гэтыя кліматычныя калібанні, яны ўплываюць на грамадства. Асабліва ёсць розныя версіі, што там та ж самая цывілізацыя Майя, магчыма, таксама ў выніку кліматычных катаклізмаў знікла, хаця ёсць некаторыя спрэчкі. Так і ў гісторыі Беларусі ёсць такое паняцце, як кліматычны дэтэрмінізм, што вся гісторыя фактычна залежыць ад клімата. Ну і на самой справе нельга так казаць, што цалкам і на палітычную гісторыю, і на эканамічную ўплывала, але гэта такі важны фактар. Нават калі браць нашу гісторыю, той же самый крызіс Рэчы Паспалітай, у апошніх гадах таксама некаторыя гісторыкі вылучаюць, што гэта клімат уплываў.
эканамічнае становішча пагаршаецца, нягледзячы там на палітычныя сацыяльныя працэсы цяжкія. І гэта ўсё прыводзіць да таго, што голад. А элементарна нізкі ўраджай, ён мог прынесці да такіх зацяжных голадаў. Напрыклад, голад 14 стагоддзя ўвогуле было катастрафічным у Еўропе. Еўропа не толькі ад чумы памірала, але ад голоду. Напрыклад, 1315, 16, 17, 18, 19 і до 1320 года вся Еўропа, тым ліку Беларусь, знаходзілася ў такім стане на грані выжывання, можна сказаць. Якраз перед запрошенням Альгерда у Вісівськ. Магчыма, тут таксама трэба было шукаць якую-небудзь падтрымку, узмацнення за кошт суседзяў, знайсці саюзніка дзеля таго, а замацаваць яго праз Сохранить шлюб. ресурсы, да, потому что обязательно кто-то придет отобрать. Таму ж и так тут, далее. Ресурсы так, але у нас все роўна, як мне падаецца, ёсць рака і не адна, і побач, вакол адны лясы. Ну, не всегда ли вяртацца там ж была да рыба? палявання. Всегда ли там было рыба достаточно? была. Ну, может, от климатических условий Але ж становится насельніцтва меньше. ўсё павялічваецца больш. І, конечно ж, праблемы, колькасць вось гэтых галодных гадоў, яна вельмі вялікая. На працягу 14, 15, 16 стагоддзя, пакуль мы не навучыліся эканамічна забяспечваць сябе, як это кажуць, харчовая бяспека такая. А харчовая бяспека тут не заўжды спрацоўвала, таму што не было такіх метеаролагаў, якіх маглі прагноз зрабіць, да, адчыняеш там Яндексу дождь і глядзіш, ці будзе дождь ці не. То есть народныя прыметы, якія існавалі. І яшчэ, конечно, клімат уплываў на міграцыю. Міграцыя, асабліва калі казаць у старажытныя часы, прынамсі, мезаліт, пацяпленню. Конечно, спрыяльныя ўмовы, каб засяліць тэрыторыю, абільна займацца паляваннем. І калі паглядзець на з'яўленне індаеўрапейцаў, это конец 3-го тысячагоддзя, пачатак 2-го тысячагоддзя да нашай эры, якраз лічыцца, што індаеўрапейцы актыўна пачынаюць засяляць тэрыторыю Беларусі, калі пацяпленне адбылося, спрыяльныя ўмовы, і тут росквіт земляробства адбываецца. Не толькі, яны ўвогуле Да, па ўсёй Еўразіі актыўны рух пачынаецца. Вот. І гэта рымскі кліматычны оптым. Да. Гэта якраз перыяд станаўлення развіцця грэчаскай рымскай цывілізацыі, што вельмі добра адбілася на далейшым развіцці і саміх дзяржаў у міжземнамор'і. Ці наадварот мы глядзім прыкладна перыяд рассялення славян, 5-6 стагоддзя нашай эры, гэта наадварот. Па кліматычным характарыстыкам такі халодны перыяд. Значыць, неспрыяльныя умовы, як лічыцца, прыводзяць да таго, што трэба шукаць нейкія новыя тэрыторыі, асвойваць. І вось эта кліматычная нужда ці нужда ў прапітанні, яна заставляе рухацца людзей. Вялікае перасяленне народаў самы яскравы прыклад. І, дарэчы, рымскі кліматычны оптымум завяршаецца дзесьці ў 400 годзе нашай эры. Якраз ідзе перыяд падзення Рыму. Па сутнасці, гэта ўсё супала. Зразумела, што там былі ўнутраныя працэсы, там праблема з суседзямі, з утрыманнем усёй імперыі, але клімат да гэтага падштурховаў. А потым пачынаецца кліматычны мінімум ранняга сярэднявечча. Якраз з 400 года, які цягнецца некалькі стагоддзяў, а самы пік прыходзіцца, зараз ужо высветлены канкрэтныя даты, гэта 535-536 годы нашай эры. Прычым гэта была агульнасусветная катастрофа, выкліканая не толькі пэўнымі кліматычнымі зрухамі, гэта было адначасовае вывяржэнне некалькіх вулканаў. Прычым настолькі катастрафічнае, што проста голад стаяў па ўсім свеце. Гэта доўгі час не маглі патлумачыць, чаму. Зараз і кліматолагі, і гісторыкі разабраліся, і ўсё супала. Вось якраз на гэты перыяд прыходзіцца сапраўдная катастрофа, і менавіта ў гэты час ідзе вялікае перасяленне народаў. Народы пачынаюць рухацца, пачынаюць шукаць проста рэсурсы, дзе можна выжыць. І у многім проста адна кліматычная катастрофа перакраіла ўсю карту не толькі Еўропы, у прынцыпе, усяго сусвету. Усё карэнным чынам змяняецца. І, дарэчы, калі пачынаецца наступны перыяд, уже сярэднявечны кліматычны оптымум, вось тут цікавыя даты, класічныя, 950 год, 1250. Дата прыкладная, зразумела, таму што няма такой дакладнай мяжы. Вось раз усё карэнным чынам змянілася. Учора там быў снег,
А тут раз і почалося сонце, і більше нема снежних зим. Все поступово, осторожно, як і зараз, у принципі, відбувається, і це характерно. Але 950 год – це період становлення державності на білоруських землях. І не тільки на білоруських, а всій Усходній Європі. Как будто бы это все взаимосвязано. Усе вельми супало, і період розквіту якраз ось гэтых перших княстваў приходиться на ось той самий період. Тому, а період заняпаду 1250, ну він вельми добре супадає і з монгольським нашестям, і з утворенням нових державних утворенням, якраз формування Великого княства Литовського, і вже наступний так званий малий ледовиковий період, це наступає у той самий період, коли формується ВКЛ, потім йде Річ Посполита, а потім і період Російської імперії частково охоплює, тому що 19 століття – це ще протяг того самого малого ледовикового періоду. Але тому зими, до речі, у той же літератури, у тих же і у літописах, там чого тільки не почитайте Шляхтиця Завальну, накольки там усе було сурові зими, і не тільки там не тільки Борщевський, шмат хто описує, накольки були сурові зими. Вони були сурові у порівнянні з сучасним, тому що це малий ледовиковий період. Да, і, до речі, ось польський хроніст Ян Длугаш, ён увогуле казав, що Літва – це такий зимній край, де постійно холодно. І все таки теўтонскія рыцары, які доходили до Віцебшчыны, яны разварочваліся і адмаўляліся ісці, калі голодная зима, напрыклад, вельмі холодная, потому что, ну, по мерках, напрыклад, Прибалтыкі гэта вельмі сцюдзёны клімат такі. Не, ну что там робить, коли холодно, правда. То ли дело наша афиша, О! когда погода сама как будто бы подталкивает. Не знаю, с чем, с какими климатическими событиями связана наполняемость афиши, но действительно есть куда сходить, на что посмотреть, как весело и интересно провести вечер или день завтрашний. Но затем вернемся сюда в студию и дальше уже, наверное, ближе к современности будем двигаться вот по хронологии. В выставочном зале «Экслибрис» Витебской областной библиотеки экспонируются книги из личной библиотеки искусствоведа Елены Рак. Это новый проект из цикла «Книжники предвинья», который знакомит посетителей библиотеки с уникальными личными книжными собраниями жителей Витебщины. Выставка работ Светланы Карпейчик продолжается в библиотеке имени Евдокии Лось. Светлана состоит в Народном клубе художников-любителей «Контур», старейшем творческом объединении Витебской области. В Духовском круглике действует выставка Анастасии Медведевой, молодой художницы из Витебска. Каждый зритель увидит в работах что-то свое – любовь, боль или надежду. Выставка станет не просто визуальным путешествием, но и возможностью задуматься о ценности момента. Выставка живописи «Гармония красок» Вячеслава Дружкина проходит в библиотеке иностранной литературы. Живописная природа Беларуси произвела на мастера огромное впечатление, дала большой толчок вдохновению. Однако, помимо привычного ему направления пейзажа и натюрморта, у Вячеслава Павловича есть серия картин, написанных в направлениях сюрреализма и абстракционизма. В Витебском областном краеведческом музее проходит выставка «Брестская крепость. Первые дни Великой Отечественной войны». Проект подготовлен в рамках памятных мероприятий, посвященных 85-й годовщине начала войны, на основе материалов из фондов мемориального комплекса «Брестская крепость-герой». Основу экспозиции составляют фотографии, сделанные солдатами вермахта летом 1941 года на территории Брестской крепости. Вход свободный. Доктор філасофії, камедыя ў коласаўскім. Дзеянне адбываецца ў Белградзе ў 20-е гады 20-го стагоддзя. Сюжэт вельмі хітрасплецены. Чым закончыцца гэтая заблытаная гісторыя, даведаюцца гледачы, якія прыйдуць на спектакль. В теплый летний вечер любителей настоящего американского джаза ждет встреча на бис с исполнителем из Нью-Йорка Марком Гроссом и его квартетом. Марк Гросс – двукратный обладатель премии Грэмми, американский саксофонист, солист оркестров Дюка Эллингтона, Джимми Хита и Дэйва Холланда. Записал более 40 джазовых пластинок. А ми працягваем высвятляць, наколькі кліматычныя умовы ўплывалі на гісторыю жыцця ўвогуле ўсяго чалавецтва. Вось, дарэчы, здаецца, мы звярталіся да гэтага пытання вось наконт нашай зноў-такі родненькай дзвіны, калі зараз кажуць: ой, ну нешта яна абмялела і тут зарастае ўжо зусім. Так, і ну, калі праязджаюць вось нейкія турысты ў Гуртэнні таксама, а яна вось, ну, заўжды такая была, ну, вось, даволі мелкая і па берагах
І ти розумієш, що коли глядзіш на фотаздымкі 19 стагоддзя, ну, па сутнасці тое самае. Там не было да берагоў, ну, вось, аж да верху. Таксама невялічкае было русла, і нават калі вось гэтае судаходства, яна не была больш паўнаводнай, чым зараз. У залежнасці ад перыяда і зноў вось на працягу нават з моманту засялення чалавека узровень вады шмат разоў змяняўся. Змяняўся ў рэках у тым ліку. Таму можна казаць, многія нізіны, якія былі не запоўнены вадой, калісьці маглі быць якраз воднымі аб'ектамі. І берагі маглі быць больш шырокімі. Ну, на Віцебшчыне з Двіною ўсё значна прасцей, яна глыбока ўрэзана. А калі паглядзець на Днепро, дзесьці на Палесе ці на Прыпяць, яны ж увогуле вельмі часта змянялі рэчышча. Там старарэччаў так званых шмат, калі вось ідзе, потым нейкае адгалінаванне невялічкае ўжо заросшае, а калісьці гэта было асноўнае рэчышча. Таму тут узровень вады ён вельмі змяняўся, але шмат фактараў, якія ўплывалі, у тым ліку і засушлівы год, што фіксуецца, ці наадварот які-небудзь катаклізм, калі ўсё заплывае, далёка хадзіць не трэба. Тут народ прыгадвае, мяне калісьці на лекцыі спрасілі, вы помніце, якое была вялікая паводка ў 1954 годзе. Ну, вакол усе... Як зараз? Пытанне, як я выглядаў, ну, бывае. Да, причем, вот, например, возьмем конкретную дату, 1686 год, 17 червня, здаецца, лето и лето. Але по якимось причинам бераги Двины так вышли из-за дождей, из яких-то еще, что залили все ось, и Нижний замок, например. Так? То есть вся территория города была, и то же самое назирается и в Могилеве, что самое цікавое. З Дняпром. С Дняпром, да. То есть вот эта гидросистема, безумоўно, не было дренажов, безумоўно, ось этой антропологичного фактора, стрымлівання воды. Тому Двина и Днепро, например, наши реки не могли разливаться нават и не только в весенний, ці осенний период дождей, ці калі паводок ідзе, але и летом. Из-за того, что шмат дождей прошло и могло затопить подворье гараджан. Але не на доўгі час ўсё ж такі, тому што з Таццянай Станіслаўнай Бубенькай абмяркоўвалі ўжо не аднойчы пытанне наконт вышынь, напрыклад, на тэрыторыі Віцебская верхняя і ніжняя замкаў над узроўнем вады Двіны. І калі проста браць тое, што Двіна ў прынцыпе вельмі моцна падымаецца падчас паводкаў, але яна звяртае ўвагу на тое, што па сутнасці на ні верхнім, ні на ніжнім замку не зафіксавана асабліва доўгай прысутнасці вады. Звычайна, калі вода паднімаецца, археолагі могуць гэта дзесьці зафіксаваць. А тут, ну, за выключэннем тых аб'ектаў, якія самі па сабе, таму што рэльеф быў зусім іншы, ну, гэта асобная размова. Але тым не менш, гэта дакументальна зафіксавана, а, напрыклад, археолагі сведчаць, што ненадоўга гэта было, адпаведна, гэта слядоў якіх-небудзь у зямлі у культурным слоі не пакідаў. Хаця Віцебск адзін з найбольш даследаваных гарадоў. Таму тут пытанні могуць быць, але рэкі, зразумела, што вода змянялася, вода вельмі моцна змянялася, і ўзровень вады змяняўся, і гэта ўплывала на розныя падзеі. Таму па-іншаму ўсё часам было, і кожны звыкся да свайго. Мы, напрыклад, помнім Двіну в раёне Рубы, там зусім іншы. Зараз у выніку... Ну, там было шмат парогаў, там сапраўды раўла вада, і было шмат валуноў. Ну, тым больш, Дзяніс тады з Анатоліем Дулавым, вы ж тады прайшліся на лодцы. Ну, і наконт, зноў ж такі, можна яшчэ раз прыгадаць, калі хтосьці не ведае, калісьці да апошняга аледзянення, да апошняга максімума ледніка, у прынцыпе, Двіна дзесьці ў раёне Рубы і пачыналася, таму што вось гэтыя дэвонскія адкладанні, гэты даламіт, які выходзіць там на паверхню, ён проста быў водараздзелам адносна заходняй Двіны, ледзь не сказаў розных мароў, але гэта не зусім так, таму што ўсё ж такі частка вады ішла праз Праўсвячу, ішла па меншай меры ў Балтыку магла трапляць. Частка сыходзіла праз Каспля, а Каспля ўвогуле цякла ў іншы бок. Вода сыходзіла ў Днепр. А апошні ледавік карэнным чынам змяніў нават рачную сетку, і Двіна прарвала тую самую даламітавую дамбу, і зараз мы маем наши 1020 кіламетраў, ужо адну з вялікіх, найвялікіх рэк Еўропы,
яка працякае і фарміруе па сутнасці наша жыццё на працягу стагоддзяў нашых продкаў, таму што гэта была асноўная і транспартная артэрыя, і адначасова ресурс вады і гэтак далей. Но опять же, если бы не климат, если бы не реки, не приплыла бы сюда княгиня Ольга и все то, что мы обсуждали в одной из предыдущих передач, не появился бы наш город. Как минимум. Ну, як одна з версій. Ну, плавали ўсе і плавали якраз па рэках, гэта асноўныя дарогі, тому што праз лясы прорвацца ў той момант, ну, не самае лепшае. А, кстати, а где-то лесов ведь и не было. Это сейчас мы привыкли, Беларусь густо заселена лесами. Ну, пытанне... Засеяна не так. Беларусь была у той момант, пра які мы кажам, гэта адзін вялікі лес. Якраз сярэднявечча паступова адваёўваць прыходзілася ў лясах. Але калі будзем браць момант наступлення ледавіка, гэта сапраўды тут наадварот расліннасць была выключна травяністая. І за выключэннем рэдкіх там хмызнякоў, якія маглі дзесьці ці якую-небудзь тыповую для тундры штосьці невялікае, і тое было шмат ахвочых з'есці і гэта. Добра, а калі мы будзем падбірацца, ну вось мы зараз скажам пра сярэднявечча, што было потым? Пасля сярэднявечча, вось тут казалі пра тое, што ў 14 стагоддзе было і холадна, і голадна. Да, што было потым? Вось як яно змянялася ўжо, ну так, да нашых дзён, пачынаючы, ну, напэўна, з 15 стагоддзя. Ну, 15 стагоддзя гэта яшчэ малы ледавіковы перыяд, адносна такі неспрыяльны з кліматычнымі катаклізмамі, як і 16 стагоддзя, з холоднымі зімамі, як і 17 стагоддзя. То есть вялікі прамежак. Да, вялікі прамежак. Тое, што зафіксавана ў дакументах, асноўна якраз прыходзіцца, што падрабязна. Не тыя старажытна-рускія летапісы, якія там вырываюць асобныя фрагменты, а мы дакладна не ведаем, хаця там оптывам якраз. А тое, што больш дакладна, мы... Самае вось нават далёка хадзіць не трэба. Вось сённяшняя дата наша 4 чэрвеня. Вось спецыяльна да перадачы паглядзеў 4 чэрвеня 1695 года многія крыніцы зафіксавалі снег па ўсей тэрыторыі Беларусі. Вось 17 стагоддзя экстрэмальныя умовы працягваюцца. Может, тополиный пух был, они и так поняли. Часто немного. Нет? Причем это писали не толькі летапісы, а з'яўляюцца і дзённікі. Тут яшчэ пытанне, ці былі тады таполі у нашай мясцовасці. Вось у чым справа. Таму гэта экстрэмальшчына ў кліматычным плане, яна працягваецца амаль да сярэдзіны 19 стагоддзя. І вось калі браць першую палову 19 стагоддзя, все равно клімат быў неспрыяльны. Зноў-такі уплыў на эканоміку. Лічыцца, што гэта адзін з фактараў крызісу феадальных адносін. Першая палова 19 стагоддзя, якая прывяла да сітуацыі да адмены крепасного права, прыгоднага права. Клімат. І, магчыма, з сусветнай гісторыі все, ці некаторыя з вас ведаюць пра такі бульбяны голад у Ірландыі, таму што звычайна мы прывыклі, што Беларусь краіна, дзе бульба асноўная ежа, таксама і Ірландыі. 1840-е гады бульбяны голад назіраецца, вось якраз это глобальныя такія катаклізмы па ўсей Еўропе. У тым ліку, дарэчы, вось гэтыя хваробы бульбаны назіраліся на тэрыторыі Беларусі ў гэтыя гады 1940-е. Але гэта была тэхнічная пакуль культура, не так актыўна ў ежу ўжывалася, але тым не менш вось уплыў на эканоміку такі адмоўны ідзе. Нават у першай палове 19 стагоддзя. Таму, калі мы кажам пра вось гэты малы ледавіковы перыяд, некаторыя кажуць, што завершается на сярэдзіне 19 стагоддзя. Умоўна можна сказаць дата 1850 год. Умоўна. Нарэшце пацяплела. Да. Слушайте, такие наши несчастные предки, да, это ведь насколько они не могли прогнозировать свою жизнь, что даже непонятно, сажать картошечку на майские или там попозже, вообще, если снег будет. Вань, ну зараз прыкладна тая ж сітуацыя. Ну как-то уже более или менее все... Не, ну прагнозы все равно яны адрозніваюцца, таму глядзіш і там, і там, і там, і яны даволі часта бываюць усе тры розныя. І вось тут зноў-такі невядома, калі на майскія ці пазней. Да, бывалі выпадкі, што людзі пасадзілі ўраджай зернавыя. Праходзіць 3 тыдні, снег ападае пасля Вялікдня. Ну, калі чаровка зацвіла, тады... Потым зноў, па канцы мая зноў саджаць это ўсё. Ну, атрымліваецца штось, да, прыкладна
в сярэдзіне 19 стагоддзя пацяпленне такое паступова ідзе. Але зноў пацяпленне гэта звычайна ўсё ж такі сярэдні градус павышаецца, таму што пачатак 19 стагоддзя гэта ўсё ж такі яшчэ той же мала ледавіковы перыяд, так званы умоўны. Але прыгадаем нашэсце Наполеона. Да, Летам яны тут вялікая армія просто вельмі цярпела ад спёкі і ад высокіх тэмператур. І гэта была катастрофа. А потым цярпелі ад А іншага. потом березина. Да. Это так званая континентализация. Континентальный климат есть и атлантичный. Ось континентальный спякотное лето, морозная зима. Ось якраз период Наполеона это и трапило. До речі, на конт Витебска ось у 1817 году самые высокие температуры в 19 стагоддзі летом зафіксаваны до плюс 35 градусов. То есть школьники, якія робили ось это вымярэнне, і у крыніцах адзначана, што клімат як у Італіі у нас. Таму, да, тут, як Денис Валерьевич сказаў, можна прасачыць, што пацяпленне адбывалася, але ў гэтым пацяпленні ёсць 1, 2, 3 гады, калі вельмі холодна. То есть такія цыклічныя цыклы ідуць. Ну, па сутнасці, тое самае і зараз. То есть Снегу няма, то мы кажам глобальнае пацяпленне, вось паглядзім, вось як это замежныя студэнты наши з Афрыкі, з Азіі кажуць, калі у вас будзе цёпла ўжо. Вот, напрыклад. Вось май месяц надышоў таксама, зноў пытаюць, калі будзе цёпла. Ну, то есть Ну, гэта не толькі яны пытаюць, у нас таксама такія пытанні ўзнікаюць. Добра, але ну ўсё роўна, вось зараз кажуць пра глобальнае пацяпленне, але зноў такія гісторыкі, як кажуць, хей, не хвалюйцеся, ну зараз глобальнае пацяпленне, а потым зноў будзе ледавік. Ну, ўсё цыклічна. будзе. Пытанне зноў, які цыкл і наколькі доўга ён будзе цягнуцца. Таму што тут на самой справе, да, прычын, адкуль клімат цеплее ці халаднее, ён пры сённяшніх нават тэхналогіях сучасных дасягненнях навукі ніхто не дае канкрэтна адказу. Ну, шмат хто звязвае, ну, такі асабліва прыродаахоўчыя арганізацыі з дзейнасцю чалавека, у першую чаргу жывёлагадоўля і сельская гаспадарка ўвогуле, таму што ну, некаторыя землі просто потым не могуць ніяк аднавіцца. І ў іх няма расліннасці, колькі вырубаюцца там, да, вось гэтыя трапічныя лясныя масівы зноў такі. уплыў ёсць, але зноў ж такі просто адзін фактар. Дастаткова зараз гальстрыму змяніць накірунак, і ўсе фактары... Гальстрым у нас стрэлачнік. І ўсе фактары просто яны будуць уплываць, але ўжо людзі не змогуць тут жыць. Не толькі тут, ва ўсёй паўночнай Еўропе. І прыйдзецца, і ўзровень вады пойдзе у сусветным акіяне, там пачнуцца глобальныя працэсы. І тут ужо чалавек асабліва не зможа паўплываць. Калі, канешне, якія-небудзь тэхнічныя вынаходніцтвы дзеля таго, каб забяспечыць захаванне ўсё ж такі гэтай сусветнай глобальнай цёплай плыні да Скандынавіі, каб не рушыць нічога. А працэсы глобальныя, у нас просто ўсведамленне, што вось раней так не было, раней пачынаюць пэўныя там штампы, міфы нараджацца. У нас, дарэчы, можна яшчэ адзін міф блізкі да клімату развеяць. У нас звычайна кажуць тое, што актуальна зараз для беларусаў, тут бульбяныя бунты прагучалі, каларадскія жукі. Міф, звычайна, што нам іх тут закінулі, вось яны распаўсюдзіліся. На самой справе яны упершыню прыехалі ў Еўропу падчас Першай сусветнай вайны. Яны былі завезены разам з той ежай, якая экспартавалася з амерыканскага кантыненту. І паступова засялілі спачатку заходнюю Еўропу, а потым пачалі, як ледавік, пачалі наступаць. Так яны ўжо зусім новенькія. Таму яны сюды прыйшлі, дзесьці якраз першыя жукі вось фіксуюцца ў сярэдзіне 20 стагоддзя на тэрыторыі на той момант Савецкага Саюза, і зразумела, што гэты сюрпрыз зваліўся, і ў іх тут спрыяльныя умовы. У прынцыпе, яны тут ніколі не развіваліся, не планавалі, на тэрыторыі Злучаных Штатаў іх зусім іншы рацыён там ёсць, што есть, а тут асноўнай ежы няма, затое шмат. І пачалася праблема ўсіх нашых дачнікаў. Тут яшчэ одна праблема, якось клімат, насекомыя і як яны ўплываюць на гаспадарку. Таму што нават на тэрыторыі Беларусі пра нашэсце саранчы вельмі шмат дадзеных, у тым ліку на тэрыторыі Віцебшчыны. Ну, это было когда-то давно, правда же? 16 стагоддзя, вось фактычна па крыніцах зафіксавана, што пад Полацкам было нашэсце саранчы на поле, вось 1545 год. Вось якраз прыходзіцца на перыяд, калі засушлівы клімат.
вот такий період був. Десятигоддя, 1540 годы. Клімат засушлівий, сприяє навіть до Вітебщини долетіла вона. Тому І так недобре було засушливо, тут я ще на тобі і не сараша. кажучи вже про південь Білорусі. Тому тут уплив, як ми бачимо на природу, а як з'явлення кліщов, там, ці атаки ось апошнім часом так само зв'язують з такими ось кліматичними ваганнями. Звісно, є різні фактори, які тут все впливають, але клімат не тільки для чоловіка, але й для живел. Не, ну ладно, колорадские жуки. Тут зразумела, навошта яны спатрэбіліся, тому што ну, кожны з нас, ну, гэта каб мы ў дзяцінстве не сумавалі, а у цябе заўжды ёсць абавязак штодзённы збіраць ісці вось гэтых колорадскіх жукоў. Тут, ну, вядома, каб ты просто не сумаваў, у цябе ёсць. Просто, може, многим справа. хотілося, каб яны, як мамонти тут. Один раз і все. Моторика рук, чтобы тоже ребенок развивался. Ну, да. Ну, ты заняты справай, все нормально, і зноў-таки прычасны да вырошчвання бульбы. Вот з кляшамі складаныя пытанні, навошта гэтая зараза. Ну, зноў-таки звязваюць таксама з сельскай гаспадаркай і з хімавіяцыяй, якой было раней шмат, і да, распылялася, таму яны не былі ў такой колькасці. Вось тут не ведаю, што сказаць. Ці так гэта сапраўды? У нас буквально несколько минут остается. Хочу вернуться к тому, с чего мы начинали эту программу. Ну, с синоптиками все понятно. Могут ли историки делать какие-то... Ну, Александр уже частично даже, наверное, ответил на этот вопрос. Тобі прогноз? Да, можем ли мы действительно делать какой-то прогноз, какие-то вещи, которые совершенно точно будут? То есть в любом случае будет еще когда-то ледник или нет? Ну, Да вы мне подсказываете, я не знаю. Абсолютная большасць Будет, даследчикаў да? схіляецца, што будзе. Пытанне толькі калі і як. Гэта... Я как бы откажу як синоптики, звичайно, возможен по территории Витебской области. То самое историки, магчыма. Не, ну просто таксама некалькі год таму з Петром Миколаевичем Подгурскім мы размаўлялі пра гэтую тэму, што вось спякотнае лета, вось гэта глобальнае пацяпленне, ай-яй, як цяжка перажываць. Ну і зноў-такі сапраўды на нас зваліліся такія тэмпературы, нечаканыя, і вось гэта духота, што ну, нават на фізічным узроўні Ну, мы еще не были адаптированы. Да, на што Петр Миколаевич мне сказаў, што ты хвалюешся, ну, што ты ж гісторыю вывучаў. Ну, все нормально, ну, скончыцца это, потым зноў ледавік пройдзе, і ўсё будзе, ну, потым зноў будзем мерзнуць. Ну, але ўжо не мы. Зноў такі аптымістычныя вось гэтыя гісторыкі. Это цалкам верагодна, што могуць быць і анамальныя зімы. Яны на працягу ўсёй гісторыі. І можа быць і анамальна спякотныя летнія сезоны. Таксама магчыма. То есть нават калі мы будзем казаць пра глобальнае пацяпленне, ўсё роўна можа быць зіма холодная, ці лета вельмі спякотнае. А ледавік... Але можа быць і спякотнае лета, але пры гэтым у чэрвені выпадзе снег. Да. Можа і Тут такое. адно А і вось што. пра што яшчэ не ўзгадалі, а зараз гэта даволі такая ўжо распаўсюджаная з'ява кліматычная, як прыродная. Вось гэтай смерчы, невялічкі там торнадо, які таксама у нас з'яўляюцца. У нас невялічкі, а Ну, есть, невялічкі, конечно, так, а страны, там, где ну, это нават вообще у Злучаных катастрофа, Штатах, там да. просто гэта катастрофы, але яны ўсё часцей не такія маштабы, канешне, прымаюць, але дагэтуль, вось, ці былі зафіксаваны такія выпадкі ў гісторыі, што сапраўды, вось, ну, нейкі такія разбуральныя былі. Ну так, шмат выпадкаў. І зноў-такі дзённікі шляхты зафіксуюць, і той самы летапіс, Вітебскі летапіс зафіксаваў, калі такі быў моцны ураган, што крыжы пагнула ў цэрквах. Ось. Ці там, ну, фактычна не ўсім трэба верыць, але моц ветра, як кажуць, Магілёўская хроніка, падняла карету і занесла на 3 кіламетры кудысьці ў поле. Ось. Так и появилась Таму, Аліса. да, таму ураганы, смерчы, безумоўна, яны Ну, былі. хаця былі, таму што зноў-такі звяртаючыся нават да Баршэўскага, якога Дзяніс ужо сёння ўзгадаў, таксама вось гэта, да, адзін з персанажаў заключае там амаль што дамову праз тое, што з'яўляецца невялічкі смерч, і ён працягвае туды руку, што гэта такая, ну, дэманічная з'ява, то бок і тады гэта ў 19 стагоддзі таксама было. Пытанне, як толькі шляхта магла, і зноў ж такі адукацыя. Зараз мы ведаем гэта як тэрміналогію, якую выкарыстоўваць, і як гэта будзе. А на той момант апісвалі, часам маглі апісваць там вельмі... Моцны вецер. Моцны вецер, ці ўвогуле якую-небудзь, што-небудзь дэманічнае прыпісваць і агульнымі словамі. Тым больш, што
релігійні погляди 17-18 століття вони не наукові, м'яко кажучи, були. Тому смерчі у нас постійно, тим більше. Як про малий ледовиковий період казали, то ось це, як циркуляція повітря, і вона вельми активна в цей період. Да, ну что, неприятно, конечно, это все слышать, но как есть, прямо будем Будем говорить. сподіватися на лепше. И Покуль тепло, головне. пока тепло, это очень хорошо, но небольшой вывод, который мы тоже для себя все сделаем, маленький огородик на даче все-таки надо иметь. Кто знает, как повернется климат дальше. Дякую за цікаві звістки. Сапраўды сьогодні, здається, ўжо і да гэтай тэмы калісьці мы звярталіся, але сёння сапраўды шмат новага і цікавага пачулі. Дякуй. На этом мы попрощаемся с нашими телезрителями. В завершении еще будет музыкальный номер. Андрей Кириченко, Никита Курлович завершает эту программу. Всего доброго, пока.